Вітаю вас! На календарі нядзеля 22 студзеня. У эфіры тэлеканала Віцебска інфармацыйная праграма «7 дзён». Галоўныя навіны адыходзячага тыдня. Нам важна не толькі расказаць пра іх, а і разабрацца, як і чаму адбылася тая ці іншая падзея. Самыя цікавыя моманты з жыцця вобласці вам прадставяць нашы карэспандэнты і я, Вольга Шмаргун. Глядзіце ў праграме. Якія задачы паставіў старшыня Віцебскага аблвыканкама Мікалай Шарснёў на рабочай нарадзе па пытаннях развіцця жывёлагадоўлі ў Шумілінскім і Лепельскім раёнах? Дзе на Віцебшчыне будуць вырошчваць вінаграднага слімака і для чаго ў Еўропе выкарыстоўваюць беларускага малюска? Якія абрады, звязаныя з праваслаўным святам вадохрышча, і хто першым адведаў гаючую сілу хрышчэнскай вады? Колькі ваўкоў сёлета здабылі паляўнічыя і чаму драпежнікі выходзяць з лясоў на людзей? Старшыня Віцебскага аблвыканкама Мікалай Шарснёў на гэтым тыдні правёў рабочую нараду па пытаннях развіцця жывёлагадоўлі ў Шумілінскім і Лепельскім раёнах. Падрабязнасці ў Юліі Устінавай. Абодва раёны зараз маюць праблемы ў сельскай гаспадарцы. Зменшылася колькасць буйной рахаты жывёлы, ёсць пытанне па ўзнаўленні пагалоўя. Александр Снаров узначальвае Шумилинский райвыканкам крыху больш за год. Да, действительно не получается сегодня получить тот, который мы ждали. Не хватало поголовья коров, не хватало човок, поэтому провал по ощеменению. И плюс того, что еще плохо сработала племенная служба. Но мы выучили людей по каждому хозяйству, по 2 человека, отправляли на курсы ветокоземья. Действительно, люди уже начинают работать. Апошнім часам у раёне нізкія надоі. Калі параўнаць з 2012 годам, то валавая вытворчасць малака знізілася амаль на трэць. У той час, як мясцовыя малакаперапрацоўчыя прадпрыемствы не цалкам загружаны, раён рэалізоўвае малако за межы вобласці. На такія меры раённая ўлада пайшла быццам за больш выгадных умоў, каб выплаціць заработную плату. Так жа паступілі і ў Лепельскім раёне. Такія непрадуманыя рашэнні мясцовых кіраўнікоў не спрыяюць эканоміцы рэгіёну. По Лепельскому району, конечно, это был флагман области всегда. Сейчас какие-то есть вопросы по снижению продуктивности животных и по именно недополучению продукции. Я думаю, что сегодня председатель райисполкома сделает определенные выводы, значит, перенаправит свои усилия на то, чтобы показатели не падали, чтобы действительно район ту былую славу не утратил, а поправил ситуацию. Кіраўнікі раёнаў павінны мэтанакіравана адпрацоўваць кожны паказчык і надоі, і пагалоўе, каб атрымліваць прадукцыю і плаціць зарплату. Падчас нарады кіраўнік вобласці таксама звярнуў увагу на неабходнасць правядзення мадэрнізацыі прадпрыемства «Доломит». Само предприятие сегодня находится в плачевном состоянии. Оборудование практически изношено, оборудование устаревшее. Не соответствует никаким современным сегодня логическим подходам. Энергоносители в структуре себестоимости занимают порядка 60%. О какой экономии можно вести вообще разговор? Мікалай Шарснёў даручыў стварыць рабочую групу, якая павінна ўнесці прапановы і распрацаваць план дзеянняў далейшага развіцця пасёлка Руба. Юлія Устінава, Леонид Табола. Навіны Віцебск. Віцебскі рэгіён можа стаць яшчэ больш прывабным і запатрабаваным для турыстаў, і пэўная роля ў гэтым адводзіцца аграэкатурызму. Садзейнічаць гэтаму, безумоўна, будзе і ўказ прэзідэнта аб адмене віз для замежных грамадзян, якія прыязджаюць у нашу краіну не больш чым на 5 сутак. Як гэта адаб'ецца на практыцы, абмеркавалі ўладальнікі аграсядзіб. Крэатыўныя ідэі і прапанова выслухала Інна Кірыенкава. Гаспадыня аграсядзібы Валянціна Паповіч займаецца аграэкатурызмам ужо 10 гадоў. Пачынала адной з першых у вобласці і сёння ўжо гатова падзяліцца вопытам. Галоўнае, прызнаецца, любіць сваю справу, і тады ўсё атрымаецца. Это состояние души. Вот не бизнес он как-то для меня, а вот состояние души. Это общение с новыми людьми. Это момент такой в жизни, когда ты себя предоставляешь, что можешь это встретить людей, они к тебе приехали с какими
какими-то своими интересами. К нам уже приезжало за границей много людей. Вот. 17 стран нас посетило уже. Чым і як прывабіць турыстаў, тым ліку замежнага, Валентина Михайловна знайшла сваю нішу, зрабіла акцэнт на харчаванне натуральнымі прадуктамі. У яе свая гаспадарка, карова, авечкі, козы, гусі, куры, індыкі. Да таго ж вырошчвае сваю гародніну і садавіну. А ўжо прыгатаваць разнастайныя стравы па старадаўніх беларускіх рэцэптах для яе адно задавальненне. Кулінарнае майстэрства і гасціннасць гаспадыні удзячныя турысты азначаюць у кнізе водгукаў. Мы побыли дома, мы побыли в детстве, родиной, бабушки, у мамы. Мы покушали продуктов таких вот натуральных, походили, пообщались с животными. Гаспадыня заўважае, асабліва вабіць замежных турыстаў беларуская прырода. Яны ахвотна наведваюць лес, збіраюць грыбы і ягады, а яшчэ вялікую цікавасць праяўляюць да культурнай і гістарычнай спадчыны нашага рэгіёну. Часцяком уладальнікі аграсядзіб выступаюць ініцыятарамі цікавых і крэатыўных ідэй. Як прывабіць турыста і зрабіць яго знаходжанне на беларускай зямлі як мага больш прыемным і запамінальным. В Полоцке есть островок, где было начало пути из варяг к греке. Это же тоже история, и уже есть предварительные договоренности с россиянами, что они готовы пройти этим путем и финансировать. Каб зрабіць турыстычны прадукт больш запатрабаваным, патрэбна падтрымка з боку мясцовых уладаў. У адзін голас заўважаюць уладальнікі аграсядзіб. Яны спадзяюцца, што наплыву турыстаў пасадзейнічае і новы указ прэзідэнта аб адмене віз для замежных грамадзян. Нельга не скарыстацца такой магчымасцю, а ўжо гасціннасці і працавітасці нашым людзям не займаць. Інна Кірыенкава, Сергей Котаў, навіны, Віцебскі раён. Далікатэс з беларускага Паазер'я. У Бешанковіцкім раёне адбыўся аўкцыён на права нарыхтоўкі вінаграднага слімака. Гэтага далікатэснага малюска па ацэнцы спецыялістаў у рэгіёне дастаткова, каб праводзіць яго нарыхтоўку ў прамысловых аб'ёмах. Багатага бялком слімака ўжываюць у ежу і выкарыстоўваюць у медыцыне. З Беларусі яго экспартуюць у краіны Еўропы. Каму далікатэс, а каму артыкул даходаў. Падрабязнасці ў наступным матэрыяле. Каб прыняць удзел у аўкцыёне, Яўген Цітовіч праехаў палову Беларусі. Вінаградны слімак для гродзенскага прадпрымальніка ў перспектыве артыкул даходу. Ідэя заняцца развядзеннем малюскаў нарадзілася пасля порцыі эскарга. Так называецца страва са слімакоў. Сыравіннай зонай абраў Віцебскую вобласць, але глядзіць на захад. Менавіта там жывуць знатакі далікатэсаў з беларускага Паазер'я. Уже есть земельный участок с кустарниками, заболоченная местность. Не первый раз принимаю участие в таких торгах. Были торги в городке. По итогам аукциона я его выиграл и планирую еще здесь выиграть. Вінаградны слімак жыве на ўсёй тэрыторыі Беларусі. У Віцебскай вобласці нарыхтоўка малюска вядзецца ў 16 раёнах. Прамысловы запас складае 230 тонн. Спецыялісты кажуць, палову можна выкарыстоўваць без шкоды для папуляцыі. Першы аўкцыён на права нарыхтоўкі вінаграднага слімака ў Віцебскай вобласці адбыўся 5 гадоў назад. Першапраходцам стаў Чашніцкі раён. Тады першапачатковая цана за 15 хвілін узляцела ў 5 разоў. Сёння за лот змагаюцца 3 прэтэндэнты. Пераможца аўкцыёну зможа нарыхтоўваць малюска на тэрыторыі Бешанковіцкага раёна на працягу 5 гадоў. На гэты раз таргі занялі не больш за 2 хвіліны. 6000 тонн слімакоў у год пайшлі з малатка на трэцім кроку. Деньги, которые будут выручены именно от торгов, они пойдут сегодня в районный бюджет, на пополнение социальной сферы. Плюс люди, которые будут работать на сборе улитки, они будут иметь еще дополнительный доход. Так же, как они имеют доход от сбора грибов, ягод. Для заготовителей предписываются мероприятия по ее расселению. То есть определенную часть улиток они должны селить в другие какие-то районы для того, чтобы не создавать угрозу для популяции в целом. А між тым, каб паспрабаваць далікатэс, зусім не абавязкова ехаць у Парыж. Яго рыхтуюць і ў беларускай глыбінцы. Сваім брэндам вінаграднага слімака зрабілі ўладальнікі аграсядзібы ў гарадоцкім раёне і прапануюць стравы з карыснага малюска сваім пастаяльцам. О них можно говорить очень долго. Это чистейший белок. То есть человек становится здоровым, сильным, начинает спать, не нервничать. А яшчэ слімака тут называюць касметолагам. Яго слізь разгладжвае маршчыны, падумваюць пра тое, каб адкрыць касметалагічны кабінет. Хаця пакуль не ўсе госці сядзібы адважваюцца пасадзіць сабе на шчаку слімака. Юлія Устінова, Вольга Маслоўская, Александр Петравецкі, Бешанковіцкі раён.
Якасць прадукцыі адпавядае міжнародным стандартам. Першыя 3 віцебскія прадпрыемствы сталі прымяняць новую сістэму менеджменту якасці, якая пацвярджаецца сертыфікатам ISO 9001. Сярод іх чырвоны кастрычнік. Адпаведны сертыфікат уручылі калектыву старэйшага абутковага прадпрыемства. Якія магчымасці адкрываюцца перад вытворцамі, пацікавілася наш корэспандэнт Інна Кірыенкава. Такого образца сертификат. Поэтому поздравляю. Спасибо огромное. Спасибо. Прайсці сертыфікацыю на адпаведнасць новаму стандарту надзвычай складаная працэдура. І ў гэтым вялікая заслуга ўсяго калектыву, які зацікаўлены ў вырабе якаснай канкурэнтназдольнай прадукцыі. На працягу ўсяго мінулага года віцебскія абутнікі актыўна працавалі ў гэтым накірунку. Выпусцілі 1 мільён пар абутку. Высокі працэнт і рэалізацыі прадукцыі. Каля паловы яе прадалі на расійскі рынак. Зараз распрацоўваюць магчымасці паставак у Казахстан. Упэўнены, з атрыманнем новага сертыфікату якасці магчымасцяў для развіцця прадпрыемства стане больш. Мы просчитываем риски, связанные с производством и выпуском продукции. Мы становимся ближе к покупателю. Уменьшается доля некачественной продукции, и удовлетворенность покупателя становится выше. Новая версія сістэмы менеджменту якасці ISO 9001 дазваляе наладзіць вытворчасць прадукцыі, якая б адпавядала сусветным аналагам. Пакуль жа ў рэспубліцы яе ўкаранілі 22 прадпрыемствы, з іх 3 у Віцебскай вобласці. У іх ліку таксама прыватнае беларуска-польскае прадпрыемства і Віцебская ЦЭЦ. Предприятие в состоянии сегодня производить высококачественную мирового уровня продукцию. Это очень важно. Это предприятию дает определенное конкурентное преимущество. Это предприятие стимулирует на совершенствование технологических процессов. Ну, а главное, выигрывает потребитель. Старэйшае абутковае прадпрыемства адным з першых атрымала новы сертыфікат якасці зусім не выпадкова. З 2014 года тут актыўна вядзецца мадэрнізацыя вытворчасці, рэканструкцыя цэхаў і складскіх памяшканняў. Ужо асвоілі каля 3 мільёнаў 200 тысяч рублёў. Закупілі новае абсталяванне на 250 тысяч еўра. Да канца бягучага года плануюць поўнасцю завяршыць тэхперааснашчэнне і выйсці ў 2018 годзе на вытворчую магутнасць да 5 мільёнаў пар абутку. Інна Кірыенкава, Леонид Табола, Навіны Віцебск. Трое таленавітых навукоўцаў Віцебшчыны атрымалі стыпендыю прэзідэнта Беларусі на 2017 год. Усяго ўзнагароджаны 94 чалавекі з усёй краіны. У гэтым спісе дацэнт Віцебскага дзяржаўнага медыцынскага універсітэта Алена Гусакова, загадчык кафедры Полацкага дзяржаўнага універсітэта Александр Козлоў і навуковы супрацоўнік Інстытута тэхнічнай акустыкі Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі Дмітрый Багрэц. З маладым даследчыкам сустрэўся Артур Смалякоў. Сам непосредственно процесс нанесения покрытия осуществляется в вакуумной камере, то есть весь процесс под глубоким вакуумом. У Інстытут тэхнічнай акустыкі Дмітрый Багрэц прыйшоў у 2008-м ламаць галаву над складанымі чарцяжамі і механізмамі, любімы занятак і любімая праца. Праз 4 гады работы над уласным праектам сур'ёзны поспех. Малады навуковец адкрыў цікавую асаблівасць сплаву з тытана і нікелю. Пасля дэфармацыі пры нізкай тэмпературы злучэння пры нагрэве ўспамінае пачатковую форму. Даследаваннем віцебскага вынаходніка зацікавіліся медыкі. Галіна прымянення стаматалогія з брэкетамі для выправления прикусу. Медики в учреждениях здравоохранения, то есть в стоматологических клиниках, могут, охладив это изделие, ну, скажем так, на 5-10 градусов ниже комнатной, свободно деформировать эту дугу, то есть задавать форму не идеального, а реального зубного ряда, который есть у пациента, ну, у конкретного пациента, да, то есть дефектный ряд. Затем при установке в полость рта дуга будет стремиться вспомнить свою идеальную форму, тем самым воздействие на зубы, и корректируя их, и добивается таким образом эффекта исправления прикуса. Тэхналогія нанясення ахоўных пакрыццяў і сплаў з памяццю формы для сусветнай навукі не ў навіну. Толькі вось у адзіным тэхналагічным цыкле іх не сумяшчалі. Спосаб можа прымяняцца не толькі ў медыцыне, а ў энергетыцы, прыборабудаванні і нават авіякасмічнай галіне. Распрацоўка віцебскага навукоўца ўжо
атрымала патент, а сам Дмитрий за свае даследаванні ўзнагароджаны прэзідэнцкай стыпендыяй. Подавая заявку, никто не был уверен, получит или нет. Поэтому, безусловно, это приятно, что разработка по уровню, по значимости, по практической применимости соответствует тем критериям, на которые заявлялась стипендия. Есть желание продолжать заниматься этим делом, новые разработки какие-то осваивать и внедрять. Сплавы з памяццю формы ўжо шмат гадоў выкарыстоўваюць у розных сферах, але матэрыял до конца не вывучаны. Дзякуючы сучаснаму абсталяванню Інстытута тэхнічнай акустыкі, Дмітрый можа праводзіць любыя даследаванні. Сёння установа актыўна прыцягвае моладзь у навуку, удзельнічае ў міжнародных праектах і займаецца інавацыйнымі распрацоўкамі. Помимо работы Багреца, институт занимается разработкой именно медицинских стентов. Из этого материала с памятью формы уже завершены практически медицинские испытания. И, наверное, по концу года 2017 уже в институте будет налажен промышленный выпуск этого изделия для нужд Республики Беларусь. Таленавіты даследчык упэўнены, у будучыні яго чакае яшчэ не адно цікавае адкрыццё, а стыпендыя прэзідэнта дапаможа паскорыць працэс. Высокая ацэнка на ўзроўні кіраўніка дзяржавы – выдатны стымул для новых навуковых перамог. Артур Смоляков и Олег Чарняк. Навіны Віцебск. Віцебскі дзяржаўны політэхнічны каледж стаў падраздзяленнем Віцебскага дзяржаўнага тэхналагічнага універсітэта. Далучэнне будзе садзейнічаць лепшай арганізацыі бесперапыннай адукацыі і павышэнню якасці падрыхтоўкі спецыялістаў. Размова ідзе пра атрыманне вышэйшай адукацыі па так званым інтэгрыраваным плане. Гэта значыць, выпускнік сярэдняй спецыяльнай навучальнай установы можа атрымаць вышэйшую адукацыю за 3–3,5 гады. Гэта выгадна і выпускніку каледжа, будучаму студэнту, і дзяржаве ў плане расходавання фінансавых сродкаў. У політэхнічным каледжы рыхтуюць спецыялістаў эканамічнага і тэхнічнага профілю. У тэхналагічным універсітэце ёсць група адпаведных спецыяльнасцяў. Зараз універсітэт атрымлівае дазвол на адкрыццё новых. Набор абітурыентаў на іх будзе весціся падчас прыёмнай кампаніі 2018 года. Техническая эксплуатация энергооборудования организаций. Далее у нас будет специальность компьютерная мехатроника, будет специальность проектирования и изготовления изделий на основе трехмерных технологий. Это новые специальности, которые будут в 2018 году. В этом году уже будут введены в действие изменения в действующие правила приема. И в рамках этих изменений выпускники колледжей, поступающие на специальности с сокращенным сроком, будут сдавать не 3 вступительных испытания, как было раньше, а только 2. Причем отменяется одно из вступительных испытаний, которое необходимо было сдавать в форме централизованного тестирования, русский или белорусский язык. В этом году уже абитуриенты этого уровня будут сдавать только 2 внутривузовских вступительных испытания по учебным планам средних специальных учебных заведений. Мы пришли записываться на репетиционное тестирование на 3 предмета и узнали о такой возможности, что если мы не набираем баллы, то возможен вариант поступления в колледж. Но после этого мы можем поступить на высшее учебное заведение и получить нашу специальность. Но я считаю, что это хорошая возможность. У 2015-м у склад Віцебскага дзяржаўнага тэхналагічнага універсітэта ўвайшоў Віцебскі дзяржаўны індустрыяльна-педагагічны каледж. Далучэнне Віцебскага дзяржаўнага політэхнічнага каледжа пашырыць кантынгент абітурыентаў ВНУ. Выпускнікі каледжаў ужо атрымалі азы прафесіі, і сістэма бесперапыннай адукацыі накіравана якраз на тое, што ў ВНУ паступяць больш матываваных людзей. Інавацыі – самыя перадавыя тэхналогіі ў навучанні і выхаванні. Відзеўскі дзяржаўны прафесійна-тэхнічны каледж пашырае спектр прапанаваных прафесій. Акрамя традыцыйных, летась адкрылі падрыхтоўку запатрабаваных для Віцебскага рэгіёну з улікам развіцця інфраструктуры турызму спецыяльнасцяў повара і афіцыянта. Тут не толькі рыхтуюць высокакласных спецыялістаў, а і вучаць жыць і зарабляць грошы. Пра установу, якая з'яўляецца горадаўтваральным прадпрыемствам у аграгарадку Відзы, у матэрыяле наших корреспондентов.
Відзы колледж. Менавіта так на еўрапейскі манер гучыць бренд мясцовай навучальнай установы. Мець свой таварны знак у каледжа ёсць поўнае права, бо ён у Відзах, горадаўтваральнае прадпрыемства. Аўдыторыі, лабараторыі і майстэрні размяшчаюцца ў 18 будынках. Варта яшчэ дабавіць уласныя лясныя угоддзі з вучэбнымі пляцоўкамі, возера, ўзятае ў арэнду, больш за 1000 гектараў землі сельскагаспадарчага прызначэння, сад, аўтадром, жывёлагадоўчыя фермы і вальеры. Цэлы вучэбны гарадок. Каля 300 навучэнцаў атрымліваюць веды па самых розных спецыяльнасцях, рыхтуюць кадры для патрэб сельскай, будаўнічай галіны, лясной гаспадаркі і сацыяльнай сферы. Вучыцца прыязджаюць нават з России. Узнала об учебном заведении, у меня здесь друг до меня учился, и плюс у нас профориентация проходила в Пскове, и приезжали представители из колледжа и рассказывали, показывали презентацию свою, то есть показали то, что здесь довольно-таки большая база учебная, много творческой деятельности у них своей, то, что меня и поразило, в принципе. Тэарэтычныя веды адразу ж замацоўваюць на практыцы. У майстэрнях будучыя тэхнікі, механікі, трактарысты, машыністы праводзяць большую частку вучэбнага часу, а яшчэ і ў гуртках тэхнічнай творчасці займаюцца. Прычым рукі ў масле тут нават у дзяўчынак. Даша і Настя не горш за хлопцаў-аднакурснікаў ведаюць, дзе стукае ў аўтамабілі і чаму. У меня как брат с самого детства этой техникой тоже занимался, он меня и привлек к этому. Ну и потом вечно, иди, на водителя, водительские права там получишь, ну такого вот там. Иногда ему помогаю, что он там не знает. Тут не боятся экспериментовать. Мабыць, таму Відзаўскі каледж распрацоўшчыкі з МТЗ выбралі ў якасці тэставай пляцоўкі для новых узораў тэхнікі, у якой яшчэ навучальнай установе ўбачыш ветрагенератор. І гэта не выставачны узор, а рабочая канструкцыя, з дапамогай якой тут атрымліваюць да 14 000 кілават-гадзін электраэнергіі і асвятляюць памяшканні жывёлагадоўчай фермы. А з кранаў у інтэрнаце і сталоўцы бяжыць вада, нагрэтая энергией солнца. Для ее выпрацоўки на дахах установлены гелиобатареи. Это уже второй проект совместно с программой «Малых грантов». И на примерах наших проектов мы учим детей тем новым подходам, которые можно осуществлять в современном нашем обществе. Потому что у нас ряд и факультативов энергосбережения, энергоэффективности, все существует в системе для того, чтобы учащиеся нашего колледжа, те ребята, которые растут в нашем регионе, знали новые подходы для энергосбережения и энергоэффективности. Частку инновационных проектов реализовали за кошт грантов, однако, как правило, новые задумки реализуют за сродки от позабюджетной деятельности. Тут умеют зараблять гроши и вучаць гэтаму дзяцей. Робяць выпечку, хутка мяркуюць открыть кафе национальной кухни, продают гародніну, якую вырошчваюць самі, здаюць молоко и мясо. Яшчэ трусоў гадуюць. На ферме 300 звяркоў. Гэта не толькі каштоўная футра, але і крыніца доходаў. Ёсць яшчэ цэлы спіс паслуг, якія навучэнцы і майстры каледжа оказывают насельніцтву от узворвания земли до нарыхтоўки дров. 214 лет существования и развития нашего учебного заведения, это уже доказано, не прошли зря. И лучшие традиции колледжа им быть, пускай пройдут одни времена, пускай наступят другие. В жизни так бывает, что бывает и тяжелое, бывает и хорошее. Вот, поэтому учебному заведению развиваться, быть и готовить рабочие кадры. Амаль 80% навучэнцаў каледжа з малазабяспечаных сем'яў. Тут яны вучацца па-іншаму ўспрымаць навакольны свет. Эстэтыка вучэбных класаў, камфорт у інтэрнаце, сталоўцы. Усё гэта дазваляе ім з павагай адносіцца да сябе і тых, хто побач. А штодзённая праца на палях, ферме ці ў майстэрні вучыць адной прапісной ісціне. Каб дастойна жыць, трэба працаваць. Інна Кіріенкова, Вольга Маслоўская, Александр Петровецкі. Навіны, Браслаўскі раён. Дзень ратаўніка адзначылі на гэтым тыдні. 18 гадоў таму, 19 студзеня, у Беларусі было ўтворана Міністэрства па надзвычайных сітуацыях. Сёння на Віцебшчыне гэтай небяспечнай работай займаюцца каля 3000 чалавек. Толькі за мінулы год яны ліквідавалі больш за 700 пажараў і выратавалі больш за 100 чалавечых жыццяў. Пра нялёгкую працу супрацоўнікаў МНС сюжэт Артура Смалякова. Сергей Кабышка – один з ветэранаў абласнога ўпраўлення. Працуе тут 15 гадоў. За гэты час шмат пабачыў. Назваць колькасць паведамленняў аб пажарах, якія прыняў, не бярэцца. Стекается вся информация с области. То есть мы контролируем все выезда,
обстановку полностью по пожарам, работа с людьми – это самое главное. Всякие люди есть, особенно когда люди в ситуации, когда терпят бедствие или у них пожар, соответственно, с ними нужно как-то, да, вести себя, ну, успокоить человека нужно уметь. Кожная змена тут пачынаецца з праверкі абсталявання, помпы, рукавы, лесвіцы, потым фізпадрыхтоўка. Летась на тактычных вучэннях на базе Лукомельскай ДРЭС віцебскія ратаўнікі сталі ўзорам прафесіяналізму. На жаль, дэманстраваць навыкі трэба не толькі на трэніроўцы. У 2016 годзе ў вобласці адбылося 713 пажараў, пры ліквідацыі якіх было выратавана 108 чалавек. Второй год подряд Витебская область не перешагнула порог 1000 пожаров. В 2015 было 855 пожаров, то 713 в 2016. По гибели тоже идет со снижением. 2015 год было 93 человека погибло у нас, в 2016 87. Надеть спецвопратку, открыть вороты, занять место ў машине и выехать на выклик. Пасля сигналу тревоги у ратаўнікоў на гэта 1 хвіліна. Специалистами широкого профилю их робіць профессия. Тушение пожару, праца на воде, выбуховая и пошуковая работа. У 2016-м сур'ёзна экзаменовала стихия. Ликвидация наступстваў циклонаў, буйный пожар на Полимире. З усімі задачами витебские специалисты справились оперативно. Працаваць хутка и эффективно дапамагае модернизация. У мінулым годзе пасля рамонту адкрылі пажарную часть у Верхнядвінску. Новы аварыйна-выратавальны пост з'явіўся ў мікрараёне Білева абласнога центра. К дожинкам 2016 отреконструировали полностью подразделение в Сенинском гарнизоне. 29 декабря ввели часть тоже после реконструкции в Верхнедвинском. Работаем сейчас по тому, чтобы сделать новое благоустроенное подразделение в Ушачском районе. Планируем к концу следующего года в Аршанском регионе в центре возвести новую часть. Сёння у гэтых людзей прафесійнае свята, але адзначаць няма часу. Хутка новы званок, а значыць камусьці зноў патрэбна дапамога. Артур Смоляков и Дмитрий Котов. Навіны Витебск. Прызыўныя камісіі ў Віцебскай вобласці змянілі вайсковую службу на альтэрнатыўную 16 жыхарам рэгіёну. Па сваіх рэлігійных перакананнях яны не могуць прыняць воінскую прысягу і насіць зброю. Аб гэтым падчас сустрэчы з журналістамі паведамілі ў Віцебскім абласным ваенкамаце. У Беларусі запрацаваў інстытут альтэрнатыўнай службы. Закон аб ёй пачаў дзейнічаць 1 ліпеня 2016 года. Сроки прохождения альтернативной службы для граждан, имеющих высшее образование, это 2 года, для не имеющих высшее образование, соответственно, 3 года. Как правило, проходят альтернативную службу в учреждениях и организациях Министерства жилищно-коммунального хозяйства, лесного хозяйства, здравоохранения. Вот. Кроме этого, указанная категория граждан может привлекаться для ликвидации последствий природного и техногенного характера. Проходят службу за пределами Витебской области. Хлопцы, якія прызываюцца на вайсковую службу, звычайна нясуць яе ў сваім рэгіёне. Яе тэрмін 1,5 года, для юнакоў з вышэйшай адукацыяй 1 год. Прыйшоўшы на альтэрнатыўную службу, змяніць яе на вайсковую ўжо будзе нельга. Служба альтэрнатыўшчыка аплочваецца, а вось за ўхіленне ад работы прадугледжана нават крымінальная адказнасць. Віцяблянам навязваюць крэдыты на набыццё пастельнай бялізны. Колькасць пацярпелых ад такіх фінансавых схем пакуль падлічыць складана. Аднак вядома адно, у большасці сваёй падманутымі становяцца даверлівыя пенсіянеры. З такой жа праблемай на гарачую лінію тэлерадыёкампаніі «Віцебск» звярнулася віцяблянка. 29 снежня яна наведала так званую прэзентацыю і трапіла ў грашовую кабалу на 1700 беларускіх рублёў. Зараз пенсіянерка шукае дадатковы заробак, каб выплачваць крэдыт. Пенсіянерка з Віцебска ў непаразуменні, як такое магло з ёй здарыцца. У снежні сяброўка прапанавала за кампанію схадзіць на прэзентацыю бялізны. Часу вольнага хапае, таму і пайшлі. Напрыканцы загадкавай імпрэзы ёй сказалі, што яна выйграла унушальную знижку на набыццё тавару. Думаю, ой, никогда ничего не выиграла, какое счастье выиграла. Так они рекламировали, что это очень теплое белье, что это супер, супер. Ну, как я живу в однокомнатной квартире на 1-м этаже, конечно, холодно. И думаю, господи, ну куплю я, бог с ними, с деньгами, как-нибудь выплачу. Хоть я накроюсь тепленько, не буду мерзнуть. И вот повелась.
И пошла, оформила. Когда привезли мне домой, я на завтра посмотрела, боже мой, ужас, как на нем спать. Як пад капірку, падобная гісторыя адбылася і з яшчэ адной пенсіянеркай з Віцебска. Тэлефонны званок, запрашэнне на прэзентацыю, прычым з абяцаннем каштоўных прызоў, і зноў дзве вялікія сумкі з бялізнай, гаспадыні не патрэбныя. А яшчэ грашовая растэрміноўка праз банк на вялікую суму. Мой комплект стоил 22 миллиона. 10 миллионов сразу скидку ввиду того, что акция. И я клюнула, у меня было с собой 50 рублей. Потом я должна была до конца месяца 80, а сейчас по 140 рублей 8 месяцев должна платить. Для меня это неподъемная сумма. Но я не знаю, что у меня с головой стало, понимаете? Вот я не хотела это брать, то мне не надо. Зараз гэтыя жанчыны не ведаюць, куды звярнуцца. А памятаючыся ад дарагой пакупкі, яны пачалі набіраць нумары тэлефона, указаныя ў дамове, каб адмовіцца ад бялізны. На другім баку трубкі ім кажуць, на працягу 14 дзён з дня пакупкі вы маеце права вярнуць тавар, калі упакоўка не кранутая. А яшчэ павінны самі прывезці яго ў Гродна. І, здаецца, усё тут у адпаведнасці з дагаворам. Такі пункт чорным па белым прапісаны ў законе аб правах спажыўца. Потребитель имеет право в течение 14 дней с момента передачи ему непродовольственного товара в местах приобретения, либо иных местах объявленных продавцов вернуть товар надлежащего качества, либо обменять товар на других размеров, фасона, габаритов и так далее. Если это не место приобретения товара, гражданин имеет право вернуть в ином месте, объявленном продавцом. Соответственно, это условие должно быть на момент приобретения потребителем товара оговорено. Представлена потребителю данная информация о возврате товара в ином месте возврата. Жанчынам, якіх аб'яднала адна бяда, нічога не застаецца, як змірыцца, бо двухтыднёвы тэрмін вяртання скончыўся, значыць, бялізну прыйдзецца пакінуць сабе. Гісторый такіх шмат, і не толькі з бялізнай. Фільтры для вады, посуд, сэрвіснае абслугоўванне пластыкавых вокнаў. Астап Бендер ведаў 400 спосабаў, як чэсна выманіць грошы. У яго паслядоўнікаў іх значна больш. На іх працуюць прафесійныя юрысты і псіхолагі. І каб абыграць гэту каманду, трэба цвярозы розум і ўвага да нашых блізкіх. Віктор Праліш, Сергей Кот, Александр Прыстаўка. Навіны Віцебск. Можна колькі заўгодна гаварыць пра мудрагелістыя схемы махляроў, аднак і наіўнасць чалавечая ў такіх выпадках здзіўляе. Будьце пільнымі, не вядзіцеся на з першага погляду выгадныя прапановы аб зніжках і выйгрышах, разлічвайце свае фінансавыя магчымасці. І галоўнае, беражыце ад такіх неабдуманых учынкаў сваіх пажылых родных і блізкіх. Яны занадта даверлівыя і першымі трапляюць на вуду падманшчыкаў. Снежань радуе і маразамі, і снегам. Толькі за адыходзячы тыдзень на тэрыторыі вобласці выпалі 2 дэкадныя нормы ападкаў. Вышыня снежнага покрыву склала ад 17 да 26 сантыметраў. Найвялікшыя гурбы 28 сантыметраў зафіксаваныя ў самай паўночнай кропцы Віцебшчыны ў Ізярышчы. На расчыстцы ад снегу, дарог і дваровых тэрыторый населеных пунктаў Віцебскай вобласці працавалі больш за 1500 чалавек. Было садзейнічана больш за 800 адзінак тэхнікі. У тым ліку на расчыстцы трамвайных пуцей, а іх працягласць у Віцебску нават большая, чым у сталіцы – 72 кіламетры. По ПТЭ при высоте снежного покрова более 10 сантиметров над головкой рельса движение запрещено. Потому что забиваются электродвигатели, происходит короткое замыкание. Есть опасность наледи исхода рельсов, и водитель не видит, куда ему ехать. Ночью, когда едешь на линии, очень часто люди машут руками, чтобы подвезти как такси. Но, естественно, такого делать нельзя, как бы техника специальная. Поэтому они продолжают свой путь дальше пешком. Ну и очень часто засыпаем людей, которые переходят дорогу в неустановленном месте. Выброс снега идет на правую сторону, естественно, их засыпает полностью. Как снеговиков. У пачатку новага тыдня, як прагназуюць сіноптыкі, захаваецца адліга. Удзень чакаецца невялікі плюс, ноччу слабыя маразы. Тэмпературы паветра не характэрныя для сярэдзіны студзеня, кліматычная норма перавышана на некалькі градусаў. Такі характар надвор'я пратрымаецца да 25 студзеня, затым прагназуецца пахаладанне.
Тыдзень добрых спраў распачаў чыгуначны раённы камітэт Беларускага рэспубліканскага саюза моладзі. Юнакі і дзяўчаты дапамагаюць ветэранам вайны, адзінокім пенсіянерам і інвалідам расчышчаць снег каля іх прыватных дамоў. На гарачую лінію, якую арганізавалі моладзевыя актывісты і сацыяльныя работнікі, паступілі дзесяткі званкоў. Ліквідаваць наступствы снегападаў выйшаў валанцёрскі атрад «Добрае сэрца». У яго складзе толькі ў чыгуначным раёне працуюць 4 брыгады, 20 чалавек, студэнты, маладыя рабочыя і служачыя. Не засталіся ў баку і супрацоўнікі МНС. У свой вольны час яны таксама долучаюцца да добраахвотнікаў. В нашем районе сейчас проходит неделя добрых дел. Мы боремся с последствиями снегопадов, тем самым у нас работает горячая линия, мы выезжаем по адресам и помогаем пожилым людям, одиноко проживающим, инвалидам. В свою очередь за это мы получаем благодарность этих людей, и самое главное, что это приносит удовольствие не только нам, но и окружающим. По счету это же мы убираем 4-й дом. Ну, помогаем мы, потому что люди пожилые, инвалиды, сами о себе не могут позаботиться. Вот. Ну, надо сюда помогать. Гарачая лінія БРСМ пачала сваю работу ў пачатку студзеня. Валанцёры атрада «Добрае сэрца» гатовыя прыбраць ад снегу прыдамавыя тэрыторыі ўсім адзінокім, старым і інвалідам. Пакінуць заяўку можна па тэлефоне 42 68 87. Праваслаўныя вернікі 19 студзеня адзначылі адно з галоўных хрысціянскіх святаў – хрышчэнне Гасподняе ці святое Богаяўленне. У гэты дзень успамінаецца і праслаўляецца хрышчэнне Іісуса Хрыста ў рацэ Іардан. Ва ўсіх храмах праходзяць урачыстыя літургіі і цырымонія свячэння вады, якая, як лічыцца, набывае гаючую сілу. Каб пазбавіцца хваробы, прынята ў гэты дзень акунацца ў ваду. Як прымалі абрад ачышчэння жыхары Віцебска на заходняй Дзвіне, назірала Інна Кірыенкава. Традыцыю тройчы акунацца ў Іардань, палонку ў выглядзе крыжа віцебляне не парушаюць вось уже некалькі дзесяткаў год запар. Палонку на рацэ спачатку асвяцілі, а потым кожны жадаючы змог на сябе адведаць гаючую сілу хрышчэнскай вады. Прекрасно! Акуналіся як дарослыя, так і дзеці. Вялікая спакуса паспрабаваць свае сілы. Страху вялікага не было, паколькі сам працэс пагружэння ў ваду праводзіўся пад пільным кантролем Станіслава Шумякова, маржа з больш чым 30-гадовым стажам. Холод мы воспринимаем не как наказание природной стихии, а как уже потребность для нашего организма, для нашего здоровья. Если систематически заниматься закаливанием, моржеванием, это более такое стрессовое явление для организма, и заниматься так систематически, то организм привыкает к холоду. Здаўна лічылася, што вада ў гэты дзень святая, яна лечыць не толькі цела, а і душу. Той жа, хто вырашыў першы раз акунуцца ў ледзяную ваду, робіць гэта менавіта на вадохрышча. Тут, як кажуць, сам Бог дапамагае, надае сілы і веры. Нямала смельчакоў знайшлося, хто адважыўся на гэты рашучы крок. Там не холодно, здесь немножко больше, ну и хотя уже нормально становится. Это меня сын привлек сюда. Первый раз окунались? Первый, да. Первые ощущения прекрасное. 4-й раз за жизнь. Очень понравилось, за уши теперь не оттянешь. Жду всегда этого праздника с нетерпением. Очень бодрит, восстанавливает силы. Хочется дальше жить, продолжать движение. Холод загартоўвае і аздараўлівае, у адзін голас заяўляюць аматары зімовага купання. Какие ощущения классные. Всем здоровья телезрителям. Закаляйтесь, берегите себя, ведите правильный образ жизни. Аднак, на думку святароў, акунанне ў ваду не пазбаўляе чалавека ад грахоў, і на духоўнае ачышчэнне разлічваць не варта. Существует поверье такое церковное, твердое, в том, что окунание в этот день, вот, по милости Божией, предохраняет от многих простудных заболеваний. Но тут нужно соразмеряться со своим здоровьем, с показаниями врачей, со своими хроническими заболеваниями, со своей личной ревностью, чтобы не было ревности не по разуму, чтобы мы не считали, что вот все окунаются, и я должен в обязательном порядке окунуться. Нужно все это соразмерять со своими личными такими вот силами. Спаси и сохрани вас, Господи. Той, хто не рашыўся акунуцца ў палонку, прыйшоў па ваду да царквы. Доўгія
чэргі выстраіліся ля храмаў. Людзі набіралі асвячоную ваду і неслі яе дамоў. У вернікаў прынята апрыскваць кожны кут у доме, каб не пусціць да сябе самоту і няшчасце. Яны лічаць, што сваю моц вада не губляе на працягу ўсяго года да наступнага вадохрышча. Інна Кіріенкова, Александр Прыстаўка, навіны Віцебск. Не по уставу, а по асабістым жаданні акуналіся ў імправізаваную Іардань байцы 103-й асобнай гвардзейскай паветрана-дэсантнай брыгады Віцебска. Жадаючых сабралася нямала, акрамя 6 сотень салдат, у такой працэдуры прыняў удзел і афіцэрскі састаў вайсковай часці. Некаторыя байцы параўноўваюць акунанне ў купель з першым прыжком з парашютам. Каждый год приходим, окунаемся, солдат приводим сюда. Традиционно, как совершаем прыжки, так и ходим на крещение. Главное настроить себя и идти вперед. Никогда нельзя отступать. У нас задача такая. Акунуцца з галавой у купель на хрышчэнне для ваеннаслужачых стала добрай традыцыяй. Вось уже на працягу 20 гадоў асабісты састаў 103-й асобнай гвардзейскай паветрана-дэсантнай брыгады далучаецца да царкоўнага свята. Прафсаюзы дзецям. Пад фінал калядных святаў прафсаюз работнікаў адукацыі і навукі Першамайскага раёна Віцебска запрасіў дзяцей на казачнае прадстаўленне. Наладзілі яго ў 8-й гімназіі. Навагоднюю казку па матывах кнігі «Чараўнік ізумруднага горада» падрыхтавалі мясцовыя навучэнцы. Дзіўныя прыгоды, сустрэчы з любімымі персанажамі, песні, танцы, яркія касцюмы і, вядома, навагодняя прыгажуня ёлка. Гасцямі свята сталі каля 150 дзяцей са шматдзетных, малазабяспечаных і праблемных сем'яў з усяго Першамайскага района. Усім уручылі салодкія навагоднія падарункі. Эта акция проводится не только для того, чтобы поддержать материально этих детей и семьи, но мы в эту акцию вкладываем еще более глубокий смысл. И он заключается в том, чтобы дать понять и родителям, и детям, что важно, что окружающий мир неравнодушен к тому, как живут в этом мире другие люди. Чтобы оказывать такую поддержку, мы в детях воспитывали чувство уверенности о том, что они не останутся одни. И этим самым мы пытаемся у них воспитать это чувство доброты. Я люблю Новый год, потому что в Новом году подарки, приходит Дед Мороз, елка, идет игры, идет снег. Я люблю Новый год, потому что все празднуют, у всех хорошее настроение и все нарядное. Для дзяцей Новы год – самае чароўнае і любімае свята. Тым часам акцыя прафсаюза дзецям праходзіць на працягу ўсяго года. Дзеці са шматдзетных, малазабяспечаных і праблемных сем'яў атрымліваюць падарункі да Дня абароны дзяцей з нагоды 1 верасня і навагодніх святаў. Летась на гэтыя мэты Першамайская раённая арганізацыя прафсаюзаў работнікаў адукацыі і навукі выдаткавала амаль 26,5 тысяч рублёў. Віцебскі мастацкі музей прадстаўляе персанальную выставу вядомага скульптара Александра Гвоздзікава. Экспазіцыя атрымала назву «Аўтапартрэт у крузе сяброў». Большасць скульптур – гэта выявы вядомых асоб і звычайных людзей, блізкіх майстру. Яго скульптурныя партрэты – гэта не толькі знешняе падабенства, але і выразнае адлюстраванне адметных рыс характару. Адно без другога немагчыма, лічыць аўтар. У дзень вернісажу гіпсавыя выявы расталі ў велізарным крузе сяброў і калег Александра Гвоздзікава. Нягледзячы на назву экспазіцыі, аўтапартрэт скульптара на самой выставе не быў прадстаўлены. Аднак нескладана ўявіць, што галоўнымі яго рысамі сталі б шчырасць мастака і яго сяброўская адданасць. Главный постулат, мы все знаем, что надо иметь лучше 100 друзей. Вот это мое кредо. Когда человека любишь и уважаешь, всегда легко работается. Я с ним знаком уже больше 40 лет. У нас так попало в жизнь, что мастерские всегда были по соседству. Саша прекрасный человек, мало того, что он мастер своего дела, он прекрасный человек, он очень надежный друг. Много раз он помогал мне лично в каких-то вопросах. И то, что он сделал такую серию работ по портрету своих друзей, конечно, это уникальная серия. Я не думаю, что в каком-то городе нашей Беларуси есть такая серия.
У экспазіцыю ўвайшлі і фотаздымкі знакамітых манументальных работ Александра Гвоздзікава, якія ўпрыгожваюць гарады Віцебскай вобласці. Аўтар увасобіў у метале і бетоне больш за 40 твораў. Сярод іх помнікі герою Савецкага Саюза Анатолію Углоўскаму, мастаку Марку Шагалу на вуліцы Пакроўскай і шмат іншых. Міжнародны дзень снегу ў Віцебску выдаўся па-сапраўднаму снежным. Напярэдадні сыпала ўсю ноч і дзень, але гэта не перашкодзіла адзначыць яго дзесяткам спартыўных мерапрыемстваў. Асноўныя з іх разгарнуліся на плошчы Перамогі абласнога цэнтра. Акрамя выключна зімовых відаў спорту, знайшлося месца і тэнісу, і перацягванню каната. Тэму працягне Віктор Праліч. Да сёлетняга дня снегу, здаецца, грунтоўна падрыхтаваліся не толькі арганізатары. У гэтым годзе не падвяло і надвор'е. Галоўны сімвал зімы проста засыпаў Віцебск. Снегапад дадаў добрага настрою удзельнікам і не стаў перашкодай для вядомага вандроўніка Санкт-Петербурга Сергея Лук'янова завітаць у абласны цэнтр. За яго плячыма не толькі ўнушальнай вагі рюкзак, але і 23 000 кілометраў пешшу. Это должно быть, это объединяет людей, и причем объединяет людей и детей, и взрослых. Это огромный плюс. Вот, нужно и с семьями приходить, как-то все это вот. Так должно быть, да. А вы на коньки станете прокатиться по Витебскому льду? Ну, я, конечно, с удовольствием встану, если я найду коньки. Вот. У меня коньки я с собой не взял. Вот. Поэтому я встану, да, если будут. Знайсці сабе занятак па магчымасці і жаданні мог кожны. Плошча Перамогі разбілася адразу на некалькі пляцовак. Тут і традыцыйна зімовыя спаборніцтвы, хакей, катанне на каньках. Знайшлося месца і летнім забавам, перацягванне каната, вялікі тэніс, а некалькі смельчакоў арганізаваліся ў футбольныя каманды. Сегодня мы с нашими друзьями здесь играем в футбол на площади. К нам присоединяются абсолютно незнакомые нам прохожие люди. Это здорово, круто, весело. Я считаю, что это самый лучший способ провести эти выходные, тем более, когда сегодня так много снега. До Міжнароднага дня снегу Віцебск долучаецца не ўпершыню. 5 год таму па ініцыятыве Міжнароднай федэрацыі лыжнага спорту такое свята з'явілася на календары спортсменаў. Аднак даспадобы гэта ідэя прыйшлася ўсім прыхільнікам здаровага ладу жыцця. На коньках с внуком катаемся. Прекрасно. Получается у внука? Ну что, учимся, научимся. Отличный праздник, людей много собрали, несмотря на такую погоду снежную. Так весело, прикольно. В первую очередь, конечно, основная цель – это популяризация зимних видов спорта. Также основная цель – это привлечение населения города, области к здоровому образу жизни, популяризация здорового образа жизни. Па ўладзе снегу і свята цэнтр горада быў на працягу дня. Гараджане, нягледзячы на мяцеліцу, не спяшаліся разыходзіцца. Дзень снегу атрымаўся. Віктор Праліч і Кірыл Кайсберг. Навіны Віцебск. Сотні аматараў актыўнага зімовага адпачынку адзначылі дзень снегу ў Першамайскім раёне абласнага цэнтра. На трасу Віцебскага вучылішча алімпійскага рэзерву выйшлі не толькі дарослыя прыхільнікі лыжных баталій, а і маленькія спартсмены. Пакуль адны пераадольвалі дыстанцыю, іншыя ляпілі снежныя шэдэўры і ўдзельнічалі ў конкурсах ад Дзеда Мароза. Падрабязнасці ў наступным матэрыяле. Что для коммунальников галаўны боль, то для аматараў зимовых видов спорту великая радость. У день снегу жыхары Першамайскага района оценили подарунок циклона с Финского залива. Нягледзячы на мороз и снегопад, для вучылішча Олимпийского резерву аншлаг с самой раницы. Умовы для катания на лыжах идеальные. Будет ряд различных соревновательных конкурсов, но самое главное – это лыжные забеги по возрастным группам. То есть это группы 12-13, 14-15, работники предприятий. По заявкам, которые были поданы, свыше 500 участников, это все учреждения образования Первомайского района, организации и предприятия Первомайского района. Все начинается с танцев, символа года и привитания от Деда Мороза, який променял оленяў на сучасный снегоход. Побач сотни удзельнікаў, яшчэ больш гледачоў. Адразу пасля адкрыцця лыжная гонка. Спаборнічаць мог кожны жадаючы, але на трассе только ідэйныя спортсмены. Сярод аматараў актыўнага адпачынку школьнікі, студэнты и районное кіраўніцтва. Праздник не новый, но тем не менее само название «Всемирный день снега», когда мы уже привыкли к бесснежным зимам, когда на Новый год непонятная осенняя, наверное, или весенняя слякоть, а тут впервые за столько лет, действительно 2-3 января, не просто пришел снег, пришли и морозы, которые сменились небольшеньким уже морозом. Я считаю, что отличная погода для проведения и лыжных соревнований,
и просто спортивного праздника, по которому соскучились не только первомайцы, но и, наверное, жители республики. Спортсмены упэўненыя, быць самым хуткім на трасе сёння не абавязкова. Галоўнае святочны настрой, але паскорыцца на фінішы не перашкодзіць. Адразу пасля гонкі ўсіх гасцей свята чакала шоу с сказочными героями, музыкой и танцами. Ну, здесь очень много всего интересного. Такое настроение, как сказать, праздничное такое. Веселая музыка играет, компания хорошая, вот, настрой. Я считаю, что победа сегодня не важна, главное участие, получить заряд бодрости и настроения хорошего. У гэты дзень холодна не было нікому. Тым, хто выбраў творчасць замест спорту, таксама прыйшлося працаваць рукамі. Экспазіцыю снежных фігур удзельнікі арыгінальнага конкурсу ладзілі на мясцовым стадыёне. Творы мастацтва любых памераў і расфарбовак вынік цяжкай трохгадзіннай працы. Жыхароў снежнага горада стваралі настаўнікі, школьнікі і супрацоўнікі дзіцячых садкоў. Заниматься лепкой снежных фигур всегда интересно, потому что неизвестно, нужно учитывать много обстоятельств, и количество снега, и мороз, и влажность, то есть все условия. Вот. Используем мы самые разнообразные приспособления уже за много лет. Мы используем и шпатели, и лопаты, и всевозможные, ну, все, что в строительством связано, все это освоили и вот применяем. До таго часу, як дзень снегу перайшоў у вечар, лепшыя лыжнікі і скульптары атрымалі заслужаныя ўзнагароды за свае дасягненні, а самыя маленькія госці свята далі абавязковае абяцанне стаць на лыжы ўжо праз год. Артур Смоляков и Александр Прыстаўка. Навіны Віцебск. Мы працягваем успамінаць год. 2016 прынёс балельшчыкам прыдзенскага краю шмат падстаў ганарыцца сваімі спартсменамі. На алімпійскіх гульнях у бразільскім Рыа-де-Жанейра выхаванец з дзюшар нумар 1 горада Віцебска Уладзіслаў Ганчароў заваяваў адзінае золата ў саставе беларускай зборнай. Ураджэнец Полатчыны Андрэй Праневіч у спаборніцтвах па фехтаванні сярод шпажыстаў-калясачнікаў дабыў яшчэ адно ў складзе нашай паралімпійскай каманды. Дасягнуць перамог у прафесійным спорце без падтрымкі фізічнай культуры немагчыма, а ў рэгіёне для гэтага робіцца шмат. Давайце ўзгадаем самыя яскравыя моманты нашых спартыўных перамог і дасягненняў. Першае, і як стане потым вядома, адзінае золата на 31-х летніх алімпійскіх гульнях у бразільскім Рыа-де-Жанейра у скарбонку зборнай Беларусі прынёс віцяблянін Уладзіслаў Ганчароў. 20-гадовы юнак бліскуча правёў свой алімпійскі дэбют. Падобнага грандыёзнага поспеху прадстаўнікі скачкоў на батуце ў Беларусі яшчэ не ведалі. У калекцыі выхаванцаў дзюшар нумар 1 Віцебска былі вышэйшыя ўзнагароды чэмпіянатаў свету і Еўропы. Не хапала толькі аднаго медаля алімпійскага, а таму за выступленнем нашага земляка лідара национальной команды сачыў, переживал, утрымаў кулаки увесь Прыдзенскі край. Чтобы не нарушить вот эту ауру, мы даже сами молчали, сидели и молчали. Чтобы не сглазить. Чтобы не сглазить, чтобы не помешать ему, скажем так. Не сбить его настрой. Когда отпрыгал, мы уже поняли, что все, он хорошо выступил. Что у него все получилось, и он доволен собой, мы поняли. Да. Плакали, прыгали, радовались. Принимали звонки, поздравления. На радзіме трыумфатараў, трэнераў і спартсменаў зборнай Рэспублікі Беларусь па скачках на батуце віншавалі і ўзнагароджвалі старшыня аблвыканкама Мікалай Шарснёў і старшыня прадстаўніцтва Нацыянальнага алімпійскага камітэта ў Віцебскай вобласці Уладзімір Цярэнціў. А вынікам размовы з алімпійцамі стала рашэнне пабудаваць у Віцебску новую спецыялізаваную залу для скачкоў на батуце. Главный сегодня посыл: для того, чтобы получать результаты, надо улучшать материально-техническую базу. И самое важное – это надо строить новый дворец. Да, из легких конструкций, но он должен быть, чтобы позволял нам сегодня замахиваться на медали и мирового уровня, и на медали, конечно же, следующей Олимпиады в Токио. А потом пришла черга віншаваць яшчэ аднаго героя 15-й параалімпіяды палачаніна Андрэя Праневіча. У спаборніцтвах па фехтаванні сярод шпажыстаў-калясачнікаў наш земляк на шляху да алімпійскага золата ўзяў верх над Аліамарам з Ірака. Да гэтага поспеху ён імкнуўся 8 доўгіх гадоў. Надзея, адчай, перамога над хваробай і вера ў бязмежнасць сваіх магчымасцяў. Решил фехтованием. Я сначала как-то, согласна была на все, думала, лишь бы занимался.
А потом уже смотрю, иначе пошли какие тут местные сначала соревнования начал выигрывать. І гэты поспех далёка не выпадковы. Полацкія атлеты складаюць касцяк нацыянальнай зборнай па фехтаванні на калясках. Тут пабудаваны адзін з лепшых цэнтраў падрыхтоўкі шпажыстаў-калясачнікаў у Беларусі. А там, дзе створаны ідэальныя умовы для заняткаў, ёсць падтрымка родных і блізкіх, заўсёды лягчэй дасягнуць пастаўленай мэты. Указам прэзідэнта Рэспублікі Беларусь алімпійскі чэмпіён Уладзіслаў Ганчароў, яго трэнер Ольга Уласава, чэмпіён паралімпійскіх гульняў Андрэй Праневіч і трэнер па цяжкай атлетыцы Віктар Шуршукоў узнагароджаны ордэнам айчыны трэцяй ступені. Гэтым жа указам ганаровае званне заслужаны трэнер Рэспублікі Беларусь прысвоена трэнеру-выкладчыку Сямёну Сушчыну. А тым часам у гарадах і райцэнтрах вобласці кіпела работа па рэканструкцыі і будоўлі новых спартыўных аб'ектаў. На пачатку Віцебску аднавілі гістарычную справядлівасць і ва ўрачыстай абстаноўцы адкрылі спецыялізаваную залу для заняткаў цяжкай атлетыкай. Ну, зал, конечно, суперский. Я заходил туда, там всего хватает, то есть и даже беговые дорожки есть. Это не в каждом зале в республике такое встретишь. Вот. Много новых помостов, новых штанг, дисков, все укомплектовано, уютно. А потом прыйшла чарга адкрыць дзверы пасля капітальнага рамонту і мадэрнізацыі фізкультурна-аздараўленчаму комплексу з басейнам у Шуміліне. Трэнажорная зала і зала аэробікі, настольны тэніс, шахматы і шашкі, басейн для заняткаў плаваннем. Раней, каб падтрымліваць фізічную форму, актыўна займацца спортам, мясцовым жыхарам прыходзілася ездзіць у абласны цэнтр. Цяпер падобная праблема закрыта раз і назаўсёды. Яшчэ адным аб'ектам, які перажыў маштабную рэканструкцыю, стаў фізкультурна-аздараўленчы комплекс у Сянне. Трэнажорныя фітнес-залы, новае футбольнае поле з трыбунамі і бегавымі дорожкамі і нават пляцоўка для варкаўта. Абноўлены спорткомплекс стаў сапраўдным упрыгожваннем райцэнтра. Як і басейн палацу воднага спорту Садкоў на Новаполацку. Ён адчыніў дзверы пасля рэканструкцыі. Тут цалкам аднавілі плітку, узмацнілі нясучыя канструкцыі, замянілі гідраізаляцыю і трубаправод. Цяпер басейн адказвае усім патрабаванням республиканских и международных стартов. Капитальный ремонт выполнен, я считаю, что он очень оперативно. В бассейне занимаются спортсмены и население города. Бассейн загружен, очень востребован. А у Віцебску на тэрыторыі ЦСКА пасля рэканструкцыі адкрылі штучнае футбольнае поле з падагрэвам. Заслалі нямецкае пакрыццё, правялі ў парадак трыбуны і адрамантавалі сістэму асвятлення. Цяпер на ім змогуць рэгулярна трэніравацца і спаборнічаць каманды майстроў і выхаванцы спартыўных ДЮСШ города. Покрытие, сделано в Германии, очень хорошего качества, поэтому будет загружено по полной, скажем так, программе. И у нас здесь будет тренироваться дублирующий состав, группы, которые играют на первенство республики. І яшчэ трэба сказаць аб адной добрай традыцыі, якая замацавалася на Віцебшчыне. Спартыўна-турыстычныя злёты работнікаў органаў дзяржаўнага кіравання. У гэтым годзе прыехалі 27 каманд, а гэта больш за 450 удзельнікаў. Няўзброеным вокам было бачна, як за невялікі час вырас узровень іх фізічнай падрыхтоўкі. А старшыня аблвыканкама Мікалай Шаршнёў у чарговы раз паказаў, як можна трымаць сябе ў ідэальнай спартыўнай форме, працуючы амаль 24 гадзіны ў суткі. Яму пакарылася вага ў 10 пудоў. Вынік 160 килограммов стал абсолютным рекордом спартакиады. Вы видите, какой уровень? Совершенно другой. Председатели исполкомов занимаются, команда на профессиональном высоком уровне. Вот это основное. Ну и, конечно, покуда я еще могу форму поддерживать, поэтому я и хочу тоже личным примером доказывать, что мои слова не расходятся с делом. Зразумела, што ахапіць усе навіны, падзеі, факты спартыўнага жыцця за невялікі час проста немагчыма. Але спадзяюся, што ўсё, што вы зараз убачылі на экране, дасць вам дадатковы імпульс, каб ганарыцца за сваіх спартсменаў і самім далучыцца да заняткаў спортам і здаровага ладу жыцця. Сергей Мисурагин, навіны Віцебск. У Віцебскай вобласці паляўнічыя пачалі масавую барацьбу з ваўкамі. Вядомыя выпадкі, калі ў пошуках ежы драпежнікі заходзілі на падворкі і нападалі на сабак. У нашых выпусках мы паведамлялі пра зграю ваўкоў, якая трымала ў страху вёску Гайсба гарадоцкага раёна. Дарэчы, падобныя факты на Віцебшчыне зафіксаваны і не ўпершыню. Нязваныя госці арудавалі на тэрыторыі Лёзнінскага і Шумілінскага раёнаў. Сярод асноўных прычын недахоп ежы ў лясах. Жыхароў вёсак, размешчаных непадалёк ад лесу, суседства з ваўкамі палохае. Па дапамогу людзі звярнуліся да паляўнічых. За пару тыдняў ім ужо удалося здабыць больш за 20 асобін драпежнага звера. Падрабязней Юлія Устинова. Результатом сегодняшней охоты стала добыча 8 особей драпежного звера. 8 особей. Это 8 драпежных зверей. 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 8 драпежных
самки волка. Судя по зубам, возраст составляет примерно 4 года. Дмитрий Дикович демонструе трофей. Ваўчыцу паляўнічыя здабылі некалькі гадзін таму. Паследзе высочвалі доўга. У лесе драпежнік паводзіць сябе вельмі асцярожна. Таму на ваўка ідуць выключна дасведчаныя паляўнічыя. Охота на волка одна из самых тяжелых, но вместе с тем одна из самых таких азартных. Снега сейчас где-то сантиметров 50-60, по лесу еще больше. Надо было обойти вначале все, потом 4 катушки размотать, флажки провесить, все поправить. Подошел волк с дороги к флажкам и пошел обратно один, а второй офлажен у флажках. Рацыя, маскировочный костюм и надзейная зброя. По заснеженным покрове паляўнічыя идут на лыжах. У группе каля 10 человек. Так вероятность добыть драпежника узрастает. Закончился сезон массовых загонных охот на копытных животных в декабре месяце. Поэтому сейчас задачей для охотничьих хозяйств стало регулирование численности волка. Все охотничьи хозяйства сейчас занимаются облавными охотами на волка. Окладывают участки леса флажками и производится их добыча. У мінулым годзе толькі ў Віцебскай вобласці паляўнічыя здабылі больш за 300 асобін драпежніка. У гэтым ужо 2 десяткі. Але паляванне ў самым разгары. Студзень – спрыяльны месяц для здабычы трофея. Если говорить о численности волка, то она, в принципе, поддерживается на одном определенном уровне. Никакого всплеска тут по количеству пока не наблюдается. Паляўнічыя кажуць, яшчэ пару гадоў таму ваўкі рэдка выходзілі з лесу. Зараз у пошуках здабычы драпежнікі з'яўляюцца нават на падворках. Жыхароў вёсак, размешчаных каля лесу, такое суседство палохае. Вядомыя выпадкі, калі драпежнік нападаў на хатніх собак. Ну, рассказывал мужчина, что говорит, такой матерый здоровый волк. Ну, это, по-моему, было в прошлом году. У нас же охотничий домик, и очень много приезжают сюда охотников. Нас так не бросают на произвол. Я думаю, что мы защищены. Пришли 2 волка и утянули собаку. Был случай, потому что мы это держим на контроле. Деревню все смотрим. У нас мониторинг егерской службы проводится не ежедневно, но постоянно. И мы знаем каждый след, каждый, где живет, обитает. За суткі воўк можа прайсці до 60 кіламетраў. Спецыялісты кажуць, паляваць на драпежніка лепш за ўсё па свежым снезе. Так сляды дзікага звера лягчэй заўважыць, а значыць і прасцей здабыць трофей. Юлія Устінова, Марына Романовская, Александр Петровецкі. Навіны, Лёзнінскі район. У Докшыцкім раёне на дарозе чакае свайго гаспадара сабака. На волю лёсу чатырохлапага сябра пакінуў чалавек. 5 гадоў таму рыжага выкінулі з машыны. Дварняк не адыходзіць далёка ад дарогі, дзе яго пакінулі, і ўзіраецца ў аўтамабілі, якія праязджаюць міма, у надзеі на тое, што за ім вернуцца. Гісторыю вернага сабакі ведае ўся акруга. Жывёлу падкормліваюць месцічы, але блізка да сябе ён нікога не падпускае, не давярае. Такая вернасць здзіўляе людзей, і яго часта параўноўваюць з легендарным хаціка. І хаця помніка докшыцкаму дварняку пакуль няма, гісторыю пра бясконцую адданасць і чалавечую здраду распавядаюць на уроках у мясцовай школе. У меня 1 класс, и я воспитываю своих детей. Вот на этом примере я говорю, что нам, людям, можно поучиться у этой собаки верности, и можно поучиться, как прощать друг друга. Потому что она бы, наверное, когда бы она увидела своего хозяина, я думаю, она бы его простила и вернулась бы к нему. Собака никогда не продаст хозяина, в частности. Это самый верный друг и помощник. Как бы я мог его выбрать с двора? Дзіўна, але за 5 гадоў у сабакі з дарогі так і не з'явілася мянушка. У вёсцы кажуць, гэта не выпадкова. Тут не губляюць надзею, што аднойчы рыжага пакліча той, каго ён чакае столькі гадоў. Гэта была выніковая інфармацыйная праграма «7 дзён». Сустрэнемся ў наступную нядзелю на тэлеканале «Віцебск». Усяго добрага.